Што такое еўрарадыё ўвогуле? Гэта незалежны беларускі вяшчальнік з пазнавальнасцю бренда 75%. У ліпені 2019 года брытанскае агенцтва Зінк правяло апытанне. Яны даследавалі слухачоў беларускіх радыёстанцый онлайн. Яны высветлілі, што 25% увогуле не ведаюць, што такое еўрарадыё, але 75% ведаюць. З іх 48 просто ведаюць, а 27% слухаюць еўрарадыё онлайн. Нас можна слухаць на FM у Заходняй Беларусі на частаце Радыё Рацыя. Таксама нас можна слухаць праз спадарожнік Астра 4 і праз сайт Еўрарадыё FM. Працягваем. Аўдыторыя сайта наша гэта прыкладна 2 мільёны праглядаў за месяц. У прынцыпе, гэтую аўдыторыю паказваюць два лічыльнікі, якія падключаны да нашага сайта, это Google Analytics і OnTheIO. Яны больш-менш сыходзяцца ў сваіх паказаннях, таму мы ім давяраем. І мы маем у Мінску акрэдытаваны ньюсрум, мы працягваем акрэдытацыю штогод. Апошні раз мы яе атрымалі зусім нядаўна, это вось такая паперачка за подпісам намесніка міністра замежных справаў. Да 10 лістапада 2020 года у нас ёсць акрэдытацыя і 10 журналістаў. Тут можа быць цікава, што, напрыклад, такое медыя як Спутнік таксама мусіць атрымліваць акрэдытацыю ў Беларусі, але ім даюць акрэдытацыю раз на 3 гады, а нам толькі раз на год. Выбарка гэтага даследавання працягваем разбірацца, да, таму што яно самае свежае, што можна сказаць пра Еўрарадыё дакладна. Это было 1000 респандэнтаў ад 18 да 65, Мінск, усе рэгіёны, вот это вот всё, да? Вось, далей Цынк вывучыў, хто нас слухае, што ён слухае, як слухае і дзе. Напрыклад, вельмі цікава было даведацца, што музыка – это ладна. 74% людзей, якія слухаюць Еўрарадыё, слухаюць музыку. 54% з іх яшчэ слухаюць навіны. 32% яшчэ слухаюць лайф-чатс. Это нашы жывыя размовы ў эфіры. Ну і астатнія слухаюць крыху менш людзей. 37% слухаюць Еўрарадыё праз смартфон, 34% праз адмысловыя прайгравальнікі. Я так разумею, ёсць зараз такія каробачкі, праз якія можна слухаць музыку і таксама прымаць радыё. І это такія хіпстары, імі карыстаюцца. І 19% нашай аўдыторыі слухае Еўрарадыё праз кампутары, лэптопы ці дэсктопы. Відаць, на працы. Іншае тлумачэнне я знайсці не магу. Важны слайд, Зінк спрабаваў вывучыць давер да розных беларускіх радыёстанцый. Тут Еўрарадыё, у прынцыпе, неблагія пазіцыі, іначай бы я вам гэты слайд не паказваў. Вось. Справа сіненькім – это давер, злева чырвоненькім – это недавер. Но, як мы бачым, па даверы у нас у краіне, згодна з апытаннем Цынк, гэта першы канал беларускага радыё. Тое самае дзяржаўнае радыё, якое ішло раней па правадах на кожную кухню, а цяпер, нават не ведаю як, праз FM. Вось, да яго 48% даверу, але ў той жа час стаўлены да яго вельмі палярнае, 24% недаверу. Еўрарадыё на другім месцы па даверы, 46%, і адносна невялікі недавер. Наш недавер да нас на ўзроўні прыватнага вяшчальніка Альфа-радыё, гэта мне здаецца добра, таму што мне здавалася, што шмат людзей у Беларусі лічыць Еўрарадыё нейкай заангажаванай медыяй. Ну, вось, усё ж такі недавер невялікі. Гэта мапа, куды трэба паехаць, каб паслухаць Еўрарадыё ў FM. Гэта Беларусь. А вось тая пляма нераўнамерная і неўстойлівая. Гэта тыя месцы, да якіх з тэрыторыі Польшчы. Я не ведаю, магчыма, гэта сакрэтны слайд, калі шчыра, але вось так яно адбываецца. Да, вось тут трэба глушыць Еўрарадыё, калі што. Вось, але туды яна дабівае, і на гэтай тэрыторыі ёсць горад Брэст, напрыклад, ёсць горад Гродна, і ўвогуле там пражывае 1 300 000 чалавек. Цяпер вельмі супярэчлівы блок у нашай прэзентацыі, скажам так. Ведаеце, што хачу сказаць. Апошнія паўгады наведвальнасць нашага сайта заўважна пайшла ўніз. Я не буду вам статыстычныя выкладкі нейкія рабіць, да? Вось, але ў мяне ёсць тлумачэнне для гэтага. І, у прынцыпе, каб патлумачыць гэта, трэба запытацца ў вас. Ці ведаеце вы гэтых двух людзей? Хто ведае гэтых двух людзей?
Ну ти, Женя, увогуле з Советського Союзу. Ну, хто не ведає, я розкажу, що це Анастасія Заворотнюк, російська актриса українського походження, а це Олег Соколов, історик і реконструктор Санкт-Петербурзького державного університету. Це два чоловіки, це рухавіки трафіка для білоруських сайтів тягом останніх нескольких місяців. Справа в тим, що є алгоритми новинових агрегаторів, і прикладно півгода тому вони змінилися, і коли ви не пишете новини про цих людей, тоді новинові агрегатори вельми дренно з вами супрацовнічують. Далі я пропоную погуляти таку гульню нам з вами. Я буду вам показувати новину, реально опубліковану на неким сайті. А ви будете вирішати, ну, докладні ділитися. Гэта на беларускім сайті була опублікована гэта навіна, ці не на беларускім. Ну і давайте простим падыманням руки. Да? Хто лічыць, што на беларускім, ну, я буду просто пытацца. Да? Ось, наприклад, така навіна. Алсу стала похожа на Бузаву і нарвалась на шквал критики. Хто верыць, што гэта навіна опублікована на беларускім сайті? Зараз треба падымаць руку. Так вот. Хто думає, що вона один чоловік вірить, що на білоруським? Хто думає, що на російським? Амаль усі остатні. Гэта сябры Белта. Є хто-небудь з Белти? Добре. Дякую Богу, а то б зараз уже прилетіло. Але це правда. Волосатое платье шуба Гагарина сразило поклонников на повал. Фотограф выложил в Инстаграм неизвестное фото Киркорова. Кто лечит, что это опубликовано на белорусском сайте? Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну, сотрудники пресс-клуба так само не лечатся. Кто лечит, что на российском? Будем лечить, что все остатние, да, лечить, что на российском. Это, конечно же, телеканал ОНТ публикует такие новины. Моя любимая. «Я не умру в туалете. Сына Никаса Сафронова чуть не засосала в унитаз Боинга. Видеофакт». Як вы думаете, белорусский сайт? Кто за то, что это белорусский? Артём, ты ведаешь? Ты бачу, да? Это Гомель Тудей, сябры. Конечно ж, вельми важная новина у разрезе региона. Махчима, это было над Гомельской областью. Я, ну, так не могу докладно сказать. Але... Внешний вид Дмитрия Харатьяна вызвал бурное обсуждение в сети. Ладно, далее будет сумно. Конечно, все приклады, включно с Верой Брежневой, у нас были с белорусских медиа. Вот так, сябры. Мне сдается, что вельми важно, як кажуть у старым советским анекдоте, ці снять крыжик, ці апрануть майтки. Ці мы кажем, что дренно, калі белорусские читачи, слухачи и глядачи живут у российской медийной просторы, и их треба неяк оттуда вытягивать. Ці мы кажем, ну, нехай гэта усе белорусы, яны ж усё ровно прочитают про Веру Брежневу, правильно? Ну, куды яны подзенутся? Им же цікаво, да? Ну, нехай яны это прочитают на нашем сайте. Вось такая дилемма у аўтараў беларускіх сайтаў. Пра што мы апошнім часам гаварылі? Тут, канешне, будзе мала сціпласці, да, і шмат артыкулаў Еўрарадыё. Найперш, вядома, галоўная тэма апошніх дзён – это выбары. У нас было больш за там 90 дзён, якія доўжылася выбарчая кампанія, было больш за 200 навінаў і артыкулаў пра выбары, у нас былі стрымы і гэтак далі. Вельмі крута мы адпрацавалі, як я лічу, кіт у Брэсце. Літаральна за гадзіну знайшлі, хто гэтая дзяўчына, якая ўкідвала бюлетэні, знайшлі, дзе яна працуе, хто яе дырэктар. Вельмі выпадкова супала, што дырэктар дзіцячага садка, дзе гэта Анастасія працуе выкладчыцай, таксама была кіраўніком участковай камісіі. Ну і наша любімае фото, я не ведаю, ці бачна, але скрыню прынеслі ў лякарню, і чалавек з апошніх сіл зняўся над ложкам і выконвае свой грамадзянскі долг у імя яўкі на беларускіх выбарах. Мне здаецца, што мы назвалі гэтае фото ў рэдакцыі «Die another day». Это як фільм пра Джеймса Бонда. Памры, але спачатку прагаласуй. У прынцыпе, мне здаецца, што мы можам паціху выклікаць журналістаў Еўрарадыё на сцэну, каб яны крыху пасідзелі. Вось пад гэты слайд можна выклікаць Міхася Ільіна, які рабіў брэсцкую тэму. Міхась Ільін, Еўрарадыё. Я не ведаю, як у некалькіх словах можна сябе апісаць. А ніхто не прасіў, у прынцыпе, Міхася. Але ладна.
Ладно, давайте далее. Тут у нас был Беларусь подкаст Day недавно. Мы вырашили, что як радио мы мусим вучить беларусов слухать. Найперш як радио мы беларусам даем послухать беларускае слово. Розные сайты іншыя, яны даюць его почитать. На жаль, беларускія телеканалы вельмі рэдка спрычынваюцца для того, до того, как размаўляць по-беларуску. А мы вось можем, да? Таму подкасты — это зараз зброя Еўрарадыё, зброя ўсіх, хто хоча размаўляць по-беларуску, хто хоча, каб больш людзей размаўляла по-беларуску. Наши мэты — прасоваць культуру слухання. Мы стварылі агрэгатар подкасту ў Телеграме, ён называецца «Слухачы». Калі у вас ёсць Телеграм, вы можаце далучыцца. Мы там выкладаем па 1-2 беларускіх падкаста свежых за дзень. Ну і мы вучым, як запісваць падкасты, і вучымся запісваць падкасты. Пад гэты слайд мы можам запрасіць сюда Марыю Калеснікаву. Дай, Міхай, з Марыі мікрафон, няхай скажа, што... Ну, я больш запісала падкастаў, Паша просто ўжо не памятае. Прывітанне ўсім. Паша старэнькі ўжо, ўсё ўжо. Далей нашы праграмы. Праграма «Ідэя X», праграма, якая нечакана стрэляла, таму што мы ніколі не думалі, што беларусы могуць слухаць гадзіну нуднага, ну, Лукашука, Гарунова, ну і, ў прынцыпе, суразмоўцы, якія здольныя паразмаўляць пра беларускую нацыянальную ідэю, яны, прама скажам, не з Камеді Клаба з'явіліся на Еўрарадыё, да? Вось. Але, тым не менш, беларусы нормальна слухаюць, усім цікава, ўжо ўтварылася такая энцыклапедыя нацыянальныя ідэі. Культурная сядзіба — это наш праект супольны с арт-сядзібай. Якраз той выпадак, калі хлопцы сядзець зараз на трэцім паверсе, а мы на другім. Ім вельмі проста спусціцца да нас і запісаць падкаст. Ёсць праграма «Стартапніца» пра беларускіх стартапераў, бізнес, грошы і гэта вось усё. Падкаст такога вы не чулі, Марыя ў нас ўжо на сцэне, але тым не менш. 15 хвілінка беларускай музыкі, прыходзіць артыст і выконвае некія песні. Калі у вас ёсць не толькі сейлс-менеджары знаёмыя, але і артысты, калі ласка, запрашайце іх, няхай скантактоўваюцца з Марыяй, з намі і прыходзіць на гэты падкаст. Падкаст «Дата-генератор» — гэта 5-хвілінка беларускай гісторыі. Мы просім пісьменніка Андрэя Тараса расказаць што-небудзь пра падзею сколько-то гадовай даўніны. Але, ну, ведаеце, калі тост сказаць «нема за што», можна ўключыць дата-генератар і даведацца, пра што гэты дзень можна выпіць. Вось, за што? Яўген Калмыкоў, прадзюсар Еўрарадыё, робіць гэтую праграму. Уже не ёсць мікрафон, але Женя, як сапраўдны радыйшчык, чамусь... Яўген Калмыкоў. Ну, ладно. А вот яшчэ быў у нас такі эксперымент у гэтым годзе, быў і працягваецца. Мы вырашылі, што трэба даць беларусам нешта на рускай мове, такое вельмі агульнапапулярнае. Да? Вось не пра палітыку, не пра эканоміку, а на нейкія тэмы, якія, ну, хвалююць усіх людзей. Напрыклад, першыя 100 гадоў – гэта відэападкаст пра здароўе. Напрыклад, «Внос мозга» – гэта падкаст пра ментальны стан. Да, вось. Ну, падкаст «Закон в натуре» — это пра тое, колькі ў нашым жыцці ёсць такіх рэчаў, перанесеных адтуль з іншых месцаў, не такіх далёкіх, а «Еўрарэмонт» — гэта размова на актуальную тэму з якім-небудзь экспертам, але таксама прынцыпова рускамоўная. Што можна сказаць? Взлітаюць не вельмі, але ёсць праграмы, якія маюць па некалькі тысяч праглядаў. Будзем чакаць, пакуль там будзе іх некалькі мільёнаў. Тут мы вам нарыхтавалі прыклад невялікі з удзелам Яўгена Калмыкова. Гэта застаўка адной з праграм. Мы уважліва слухаем беларускае тэлебачанне і ловім на слове, так бы мовіць. Да? І не толькі беларускае, і не толькі тэлебачанне. Напрыклад, аднойчы там сказалі, што Беларусь апярэдзіла Кітай, Індыю і США ў IT-сектары. Ну, ўвогуле беларускаму тэлебачанню і іншым дзяржаўным СМІ, на мою думку, вельмі важна упэўніць беларусаў, што яны жывуць лепш, чым
на жаль, гэта ёсць на самой справе. Да? І вось такімі фразамі, типа, за 10 гадоў беларусі сталі рабіць у 6,5 разоў менш абортаў. Да? Беларусь апярэдзіла Кітай, Індыю і ЗША ў IT-сектары. Трампы вохкаюць і ахкаюць ад беларускага лёну, а вы можаце ў любую краму зайсці і набыць, а яны думаюць, дзе набыць. Да? Вось. Гэта ўсё маніпуляцыі, якія працуюць на гэтую мэту. Да? А вось мы працуем на адваротную мэту. Геннадзь Давыцька, калі быў у Змітра Лукашука ў праграме «Кандыдэйтынг», ён так тлумачыў, чым незалежныя СМІ адрозніваюцца ад дзяржаўных. Ён сказаў, дзяржаўныя СМІ накіраваныя на тое, каб у Украіне была стабільнасць. А не дзяржаўныя, яны пераследуюць некія іншыя мэты. Ну так, сапраўды, у нас няма мэты, каб у Беларусі любой цаной была стабільнасць, а от у дзяржаўных ёсць. І па такіх сюжэтах гэта безумоўна бачна. Што ў нас атрымалася зрабіць яшчэ? Інтерв'ю з Владзімірам Макеем, напрыклад. Там мы яму задалі разам з журналістамі іншых 4 медыя, якія былі прысутнічалі там і таксама задавалі пытанні, шмат пытанняў па глыбокай інтэграцыі, якая ўсіх хвалюе. Украінцы жартуюць, зайздросцем вам беларусы, 9 снежня прачнецеся ў вялікай краіне. Запрашаем у студыю экспертаў з розных краінаў. Яны нам распавядаюць пра тое, што Расія робіць у іх краінах з такого вось гібрыднага, да? Такая геапалітычная асвета. Ёсць ужо пытанні наконт каштоўнасцяў Еўрарадыё. Там вось у той праграме слайду, да? Наконт каштоўнасцяў Еўрарадыё і нашага стаўлення да правоў жанчын. Мы шмат рэальна робім у галіне правоў жанчын. Напрыклад, Марыя, это твой быў матэрыял, да? Ну, у прынцыпе, не дзіўна, але ладна. Вось, Марыя рабіла матэрыял пра жанчыны, якія хацелі б займацца прафесіямі, якія лічацца ў Беларусі мужчынскімі. Ён называўся «Не жаночая справа». Вось, напрыклад, «Жанчына-кузнец». І гэта, дарэчы, таксама быў падкаст. Падчас працы над гэтым матэрыялам Міністэрства працы вырашыла ў адказе нам, што яно перагледзіць спіс гэтых жаночых прафесій. У прынцыпе, гэта не значыць, што ўсе жанчыны пойдуць працаваць кузнецамі, шахцёрамі і гэтак далей. Але тут размова пра правы. На Еўрараду. Асабліва жанчына-сейлс-менеджер вельмі патрэбная нам, як вы памятаеце. Любое. Возьмем каго заўгодна. Абы чалавек быў хорошы. Не маўчы, Марыя. Але ў цябе няма мікрафона. Усе мікрафоны, як заўжды, захапілі мужыкі. Ёсць яшчэ адна гісторыя. Яе распавяла Наста Бойка. Наста з'ехала на Радыё Свабода на стажыроўку, а да таго яна зрабіла гісторыю пра Стаса з Гродна, які прасядзеў вельмі доўгі тэрмін у турме, выйшаў і вырашыў, што будзе дапамагаць іншым былым вязням знайсці сябе, дапамагаць ім ежай, вопраткай. І там быў вельмі кранальны эпізод, калі як Стас прыйшоў да гэтай мэты, ён сам выйшаў з турмы, ён не хацеў больш туды вяртацца, але яму было рэальна няма куды пайсці. Аднойчы ён сядзеў недзе ў Гродні на вакзале, галодны, 3 дні нічога не еў і думаў ужо, што ўсё, зараз сарвецца, пойдзе скрадзе што-небудзь там з бліжэйшай крамы, яго ўпякуць назад там у турму, але ўсё ж такі пакорміць, да? Вось, але падышла жанчына і пакарміла яго, там дастала з авоські нейкі батон там, кілбасу, і ён, калі распавядаў пра гэта, ён пачаў плакаць проста пры Насці, да, настолькі это быў моцны эпізод у яго жыцці, і, ну, паслухаўшы, прачытаўшы гэтую гісторыю, беларусы таксама былі вельмі кранутыя, і Стас пасля распавёў Насці, што атрымаў 3200 паведамленняў у месенджары ў розныя ад людзей, якія хацелі дапамагчы. І да яго прыехаў тэлеканал АНТ здымаць сюжэт, што здараецца вельмі рэдка, каб Еўрарадыё і АНТ рабіла сюжэты пра адных і тых жа людзей, а мясцовыя чыноўнікі, яны сказалі, што яны дапамогуць яму зарэгістраваць
арганізацыю нейкую некамерцыйную, каб ён змог дапамагаць далей гэтым людзям. Мы уважліва на Еўрарадыё сочым за прафесійнымі стандартамі. Ёсць такая штука рэйтынг медыя IQ. Штомесяц аналітыкі чытаюць 19 беларускіх медыяў і робяць такі своеасаблівы топ. Мы на працягу 3 месяцаў у гэтым рэйтынгу трымаемся на 2-м месцы адразу пасля інфармагенства «Белапан». Толькі 19 медаў, таму што ў самым пачатку, калі мы распрацоўвалі метадалогію, мы выбіралі. Мы не можам ахваціць усе медыя ў краіне, і мы выбіралі менавіта гэтыя 19, таму што яны адпавядаюць розным крытэрыям. Гэта ёсць медыя рэгіянальныя, ёсць медыя, якія работаюць на ўсю краіну, працуюць на ўсю краіну, ёсць медыя, якія дзяржаўныя, ёсць недзяржаўныя, то есть гэта ўсё, гэты спіс, ён заставлялся, каб гэта было рацыянальна. Просто мне здаецца, што Еўрарадыё гэта, калі шчыра, адно з самых немодных беларускіх медыяў, да? І доўгі час таму людзі, якія займаліся Еўрарадыё, яны вырашылі, што мы будзем просто рабіць журналістыку, да, ну такую сякую, як бы, але просто журналістыку, без нейкіх там наваротаў, без сачэння за трэндамі, да? І мне здаецца, што этычныя памылкі, яны ўтвараюцца найперш, калі, напрыклад, медыя вельмі спешаецца, да? Ну, калі яно хоча быць вот першым прямо, ці калі яно хоча нейкім чынам упрыгожыць той тэкст, там тую навіну, над якой працуе. Ну, а калі мы робім просто журналістыку, то, у прынцыпе, з аднаго боку мы застаемся такімі, ну, немоднымі, сумнымі і акадэмічнымі, а з іншага боку, ну, займаем другое месца ў рэйтынгу. Паглядзіце, як бы на першым месцы ў рэйтынгу інфармагенства «Белапан». А што такое інфармагенства «Белапан»? Это тупа стужка сухіх навінаў, без абсалютна ніякай суб'ектыўнасці, да, таксама зробленая па вельмі высокіх журналісцкіх стандартах. Вось. Так, калі ж ужо пра этычныя памылкі, і ты сам згадаў пра мядзведзя, так распавядзі, што гэта было, у чым сутнасць сітуацыі? Радзей сэнс у тым, што неяк у панядзелак раніцай прыйшлі мы на працу і даведаліся пра тое, што «Камерсант» апублікаваў артыкул, такі зліўны артыкул пра тое, што Беларусь і Расію чакае глыбокая інтэграцыя. Мы задумаліся пра тое, як гэта можна апублікаваць, скажам так, абыграць, зрабіць гэта нейкім чынам метафарычна. Вось, і мы прыдумалі, што калі мы апублікуем карцінку, на якой з аднаго боку будзе мядзведзь, які сімвалізуе Расію традыцыйна, а з іншага боку будзе дзяўчына, якая, у прынцыпе, таксама традыцыйна сімвалізуе Беларусь, ну, гэта будзе адлюстроўваць нармальную сітуацыю. Мядзведзь – гэта пагроза, а дзяўчына – гэта нейкая безабароннасць. Праблема была ў тым, што мы пульнулі ў інтэрнэт першую карцінку, якую знайшлі па запыце «Дзяўчына і мядзведзь». Вось. І яна была не вельмі этычнай, за што мы ўжо прабачыліся перад сваімі, перад сваёй аўдыторыяй, таму што пакрыўджаных было сапраўды шмат. Але вось тут таксама варта заўважыць, што мы ніколі не паставім такі контент да сябе на сайт. Гэта нашы бліжэйшыя планы. У нас, як вы ведаеце, прэзідэнцкія выбары ў наступным годзе. У прынцыпе, маё меркаванне, што чакаць ад іх нічога не варта. Вось, але тым не менш, нешта будзе. Мы думалі, што і парламенцкія выбары пройдуць вельмі сумна, а такі дзвіжняк пайшоў, што агонь. Вось. Пра падзеі 8 снежня. Відавочна, што мы будзем ўсё, што ад нас залежыць, гэта інфармацыйная праца, рабіць для захавання суверэнітэта і незалежнасці Беларусі. Будзем развіваць далей культуры слухання і запісваць падкасты самі. І плануем стаць яшчэ менш залежнымі ад расійскіх тэхналогій, знайсці той трафік, які мы згубілі. Ну, я, канешне, падману вас, гэта не перадапошні слайд нашай прэзентацыі. Таму што тут затісался яшчэ адзін сябры. Калі ў вас ёсць сейлс-менеджер, знаёмы, які шукае працу, ці вы самі сейлс-менеджер, які шукае працу, ці нават які не шукае, вас чакае класная каманда офісу цэнтры Мінска. Ці ёсць у нас пытанні ў зале? Першае пытанне было там, недзе на галёрцы. Прадстаўляйцеся. Мене зовуць Каця, і у мяне да вас такое пытанне. Вы
сказалі, што кожны год вы працягваеце акрэдытацыю, і мне проста цікава, як у вас атрымоўваецца і працягваецца, ну, таму што вы незалежная СМІ, і таксама другое пытанне, ці бываць у вас, я не ведаю проста, як сістэма працуе, але ці бываць у вас некія ваганні наконт асвятлення некіх тэмаў, якія могуць потым паўплываць на тое, што у вас будуць праблемы з акрэдытацыяй, напрыклад, у КІД-бюлетэні ў Брэсце, что нават прэзідэнт пракаментаваў. Акрэдытацыяй займаецца Міністэрства замежных справаў. У прынцыпе, мне здаецца, даволі абгрунтавана лічыцца, што гэта адно з самых, ну, такіх, не ведаю, сучасных і адэкватных міністэрстваў у Беларусі. Але гэта зусім не значыць, што, ну, акрэдытацыя нам гарантаваная. Таму што на тое даць ці не даць еўрарадыё акрэдытацыю ўплываюць і розныя іншыя міністэрствы. У прыватнасці, яны могуць ціснуць на МЗС, каб акрэдытацыю нам не далі. Напрыклад, не вельмі задаволеныя намі ў міністэрстве інфармацыі, у міністэрстве ўнутраных справаў пра абсалютна зразумелых прычынах, а таксама у самім МЗСе, пасля таго, як наш фотограф Роман Протасевіч сфатаграфаваў Владзіміра Макея, які прыйшоў на мерапрыемства Тімаці па раздачы бургераў, хаця пасля тлумачыла яго жонка, што гэта было зроблена выключна для сына, які з'яўляецца фанатам Тімаці. Вось, але вельмі незадаволеныя былі там тым, што было зроблена гэтае фота. Чаму мы ўсё ж такі атрымліваем акрэдытацыю? Таму што Еўрарада – это міжнародны праект. У нас ёсць офіс у Варшаве, і у нас ёсць даволі вялікая падтрымка з іншых краінаў, з Еўропы і з США. Еўрарада – это донарская СМІ, гэта не сакрэт. Нам вельмі патрэбны сейлс-менеджер, каб пачаць зарабляць больш грошай традыцыйнымі спосабамі, такімі, напрыклад, як продажы рэкламы. Вось, але гэтыя донары з розных краінаў, яны нас падтрымліваюць. І я думаю, што ў Беларусі гэта вельмі добра ведаюць. І калі Еўрарадыё ў Беларусі закрыецца, верагодна, выбухне даволі сур'ёзны міжнародны скандал. Мне здаецца, што ніхто гэтага не хоча. Еўрарадыё імкнецца не парушаць этычныя стандарты, не пісаць лухты, хаця часам, на жаль, атрымліваецца так, што прэтэнзіі дзяржаўных органаў, яны справядлівыя да нас, і нам даводзіцца выбачацца і нешта выпраўляць. Вось. Але тым не менш мы не перакрочваем рысу непрыстойнасці, да, нейкую прапагандыскую, каб былі, каб з'явіліся сур'ёзныя прычыны вось, нас закрываць, таму што мы там нешта прапагандуем ці занялі нейкі бок. Звычайна, вось адзін раз Дзмітрий Лукашук пайшоў у клуб рэдактароў на БТ. І там яму казалі, ну, так вы ж прапагандыцкая медыя, вам же плаціць іншая дзяржава. А тады Дзмітрий Лукашук запытаўся, ну, нам плаціць 5 дзяржаў. Думкі, якой з іх мы прапагандуем, прасоўваем у Беларусі. Ну і на гэта ў людзей адказу як бы не засталося. Таму што у Літвы адна пазіцыя, у Польшы іншая пазіцыя, у Нідерландаў трэцяя, у Чэхіі чацвёртая, а США увогуле далёка, і якая ў іх зараз пазіцыя, разабрацца немагчыма. Але праз тое, што мы карыстаемся падтрымкай гэтых краінаў, яны гатовыя абараніць нас, яны лабіруюць тое, што Еўрарадыё працуе ў Беларусі на сваіх дыпламатычных узроўнях. Я думаю, што дзякуючы гэтаму мы ўжо 10 гадоў і атрымліваем акрэдытацыю ў Беларусі. Якое было другое пытанне? Слухайце, ну вот тут я магу... ну пра фотку Макея я ўжо расказаў. У прынцыпе, зразумела, калі ты фатаграфуеш Макея на адкрыцці бургернай ад Тімаці, да, то табе прыляціць, як бы, да? То бок ёсць тэмы, якія відавочна справакуюць нейкую рэакцыю. Калі шчыра, з назіральнікам з берасці не было такога адчування. Тут прылетела назіральніку, як мы ўсё добра ведаем, да? Вось, але не было адчування, што нам пагражае нейкая небяспека, настолькі ўсё было відавочна ў гэтым выпадку і настолькі, ну, то бок спрабаваць казаць, што там не было ўкіду, улады нешта спрабавалі там, але не. Хто-небудзь можа прыгадаць, калі мы вагаліся там?
Ну, конечно, теперь-то все сидят такие. Нет, все нормально. Но я так само, в принципе, не могу пригадать. Зато я могу пригадать самую фатальную помылку. Мы обещали ж там про факапы расповедать, да? Карацей, аднойчы прийшов міністр унутраных справ Ігор Шуневіч 9 траўня на демонстрацію, у, як ён любіць, у формі міліції 1943 года узору, якая вельмі нагадвае форму НКУС за папярэдні перыяд. І на яго грудзях было два медалі. І мы падумалі, што, як это можа атрымацца у Шуневіча на форме міліції 43-го года два нейкія медалі. І вельмі захацелася нам даведацца, што гэта за медалі. І мы пачалі апытваць людзей, паказваць ім гэтую картинку, скриншот з відео, на якім быў Шуневіч, там нейкія фото. І ніхто не мог даць рады, што за медалі ў яго на грудзях. Але раптам знайшоўся калекцыянер вось гэтых медалёў, ордэнаў, які сказаў, вось глядзіце, ёсць вельмі падобныя два медалі за розныя гады і за розныя падзеі, звязаныя з атрыманнем Расіі Крыма. Ну, тут мы як абалдзелі, да, нічого сабе думаем, Шуневіч взял. Ну, а мы ведаем, што ён з Луганскай вобласці родам, да, і гэта таксама сыграла. І думаем, як это можа быць такое? І настолькі шакавальная для нас была гэтая здагадка, што мы неяк параўналі гэтыя медалі, вось, якія паказаў нам гэты калекцыянер, з тым, што ў нас было, да, з скриншотамі. Ну і вырашылі, што да, відаць, так яно і ёсць. І выпусцілі матэрыял. Але ўжо бліжэй да вечара на сайце Владзіміра Чудзінцова by24.org з'явіліся вельмі якасныя скриншоты, такіх, як у нас не было. Адкуль ён іх взяў, застаецца для мяне шчырай загадкай, ці дакладней я б сказаў, хто іх яму даў. Да? Вось. У нас не было такіх скриншотаў, і на яго скриншотах было відавочна, што гэта іншы медаль, што гэта медаль, адзін з іх прынамсі, за 70-годзе утварэння музея Вялікай Айчыннай вайны. То бок, вот зусім не Крым. Да? Ну, нам давялося выбачацца. Тут яшчэ цікава, што гэта медаль, калі вы паспрабуеце яго пашукаць, вы не знойдзеце ўвогуле ніводнай згадкі пра яго ў інтэрнэце, ніводнай выявы. Вось, ну, але ў Чудзінцова нейкім дзіўным чынам усё гэта было.